сябры, бачите, якая классная машинка. Только яна не моя, а Лесикова. Я ее тихенько взяла, погуляю, а потом неприметно на место поставлю. Ой! О, не, теперь не атрымаецца поставить. Хутчэй атрымаецца атрымаць ад Лесіка. Чакайце, а можа ён і не падумае на мяне. Зараз, так, вось так, усё. Цяпер схаваюся і пагляджу, што будзе. А вось і я. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вы тут Касі не бачылі? Не? Ну і добра, бо я без дазволу яе шарик пагуляць узяў. Вось які. Ну, Лесь. Ой, а гэта што пад сталом? Падобна на маю машынку, зламаную. Хто гэта зрабіў? О, тут написано нешта. Гэта пішу табе я, твоя машынка. Я зламалася сама. Ніхто ў гэтым не вінаваты. Ха! І Кася думае, што я паверу ў такую выдумку? Ну, Кася, трапіся ты мне. Дзе ты, а? Пакажыся. Кася! Дзіўна, але нумар не прайшоў. Ой! Калі Кася маю машынку зламала, я за гэта яе шарик лопну. Вось так. Не! Мой шарик! Ты яго лопнуў! А ты машынку зламала. Гэта табе за яе. Ах так! Тады я усе твае цацкі пераламаю! А я твае. Вось табе! І табе. А яшчэ вось так! І так. Не сябрую з табой! І я. Добрага ранку, сябры. Кася, Лесіка, чаму тут усё раскідана? І чаму вы са мной не вітаецеся? Прывітанне, Вара. Вось яшчэ. Салют! Бо мы вельмі занятыя. Вось і табе. Чым цікава, скідваннем цацак? Гэта не проста скідванне. Гэта за шарик! І за машынку. Так, зноў пасварыліся. А ну, чакайце, майстры-ламайстары, ва ўсім зараз разбяромся. Толькі спачатку трэба гледачам мульцік паказаць. Мультик? Сапраўды, ледзь не забылася пра яго з-за цябе. Чаго? Гэта Ну, за цябе. хопіць, глядзім. Ну, цяпер давайте разбірацца, хто тут у вас у чым вінаваты. Давайте. Я так зразумела, Лесік шарик лопнуў. Так, мой! А Кася зламала маю машынку, якую, між іншым, узяла без дазволу. Ой-ой-ой-ой-ой, а хіба ты у мяне шарик прасіў? Узяў цішкам і лопнуў. І таму вы тут усё разбуралі і ламалі, так? Так. І спыняцца не збіраемся. Не, не збіраемся. Ах, вы так? Тады і я з вамі не сябрую. І нашы гледачы таксама. Падыхрайце мне, сябры. Ось, чулі? Не сябруем. Што? Усе-усе? Усе-усе. А вы як думалі? Вы будзеце спрачацца за глупства, а мы гэта трываць? Ну, ўжо не дачакайцеся. Мы вам яшчэ і байкот аб'явім, вось. Ой, не-не-не-не-не-не, толькі не гэта. Асабіста я гатовы з Касей памірыцца. Ну, добра, і я з Лесікам таксама. Вось і добра, мы з гледачамі гэтаму вельмі рады. Што нам рабіць, кажы, Вара? Першае, што трэба зрабіць вам абодвум, гэта прызнаць сваю віну. Ну як, зможаце? Паспрабуем. Ну, я ж сам вінаваты, што ўзяў твой шарик, Кася, не спытаўшы цябе. А я твою машинку, Лесік, таксама без дазволу. Малайцы. Першы крок зроблены. Цяпер трэба дараваць адзін аднаму. Ну? Прабач, Касечка. Я прабачаю. І ты мне даруй, Лесічак. Дарую.
Цудоўна. А цяпер давайте усе разам скажам чароўныя словы. 3, 4. Мірыся, мірыся, ніколі не сварыся. Все, памірыліся. І з гледачамі гэтаму вельмі рады. Вара, як думаеш, а гэта надоўга? Ну, усё ад вас залежыць. Наступная задача такая. Вы павінны ўвесь час жыць у міры і не сварыцца. Навучыцца дамаўляцца? Менавіта так. Старацца нікога не крыўдзіць, клапаціцца адзін аб адным. Сапраўды цяжка быць заўсёды такім станоўчым. Але ж мы не здадзімся, правда, Кася? Не здадзімся. Вось і цудоўна. Ну а цяпер давайте хутенька прыбяром у пакойчыку і паглядзім мультфільм. Давайте. Ну вось, у пакойчыку парадак. Вось табе, Кася, новы шарык. І машынку твою, Лесік, мы адрамантавалі. Дзякуй. Дзякую. Сапраўды, не варта было сварыцца. Вара, дзякуй табе яшчэ і за тое, што памірыла нас і уму-розуму навучыла. Калі ласка. Не так, Лесік, ты гэта гаворыш. У сэнсе не так. Трэба прамаўляць больш выхавана. Вось так? Вара, дзякуй табе за тое, што памірыла нас і уму-розуму навучыла. Ну як? Ну таксама не тое. Чаму? Трэба гаварыць гэта яшчэ і вельмі ласкава. Вара, дзякуй табе за тое, што памірыла нас. Яшчэ ласкавей і паспрабуй цішэй. Ну ўсё, хопіць. Усё і не так, усё не гэтак. Так, Кася, чаму ты такая прычэпістая зрабілася? Бо я вырашыла, калі вырасту, стану выхавательніцай у дзіцячым садку. Ну, вось і пачала трэніравацца. І ты сапраўды лічыш, што выхавательніца павінна быць такой? Ну так, каб дзеткі слухаліся. Ану, дзяўчынкі, хлопчыкі, ходзенька прыбярыце ўсе цацкі. Ой, Кася, цябе так усе дзеткі разбягуцца. А чаму гэта? Вось давай мы з Лесікам пакажам, якая ты зараз. І ты сама ўсё зразумееш. Ну, добра. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. А ну стой! Чым гэта ты тут займаешся? Я нічым гуляю. Ты няправільна гэта робіш. Чаму? Бо трэба не проста гуляць, а з нейкай мэтай. Так, вось якая ў цябе мэта? Не ведаю, каб цікава было. Вось гэта і няправільна. Мы зараз цябе навучым. Усе цацкі па росце стаўляй. Раз, два. Як страшна. Ну, зараз. Хутчэй, Раз, два. хутчэй. Раблю. Раз, два. Ну, ўсё здаецца. Зараз паглядзім. А гэта што такое? Што? Цацка не па росце. Станавіся ў кут. Я не хачу. Ты чула, што табе выхавательніца сказала? У кут. У кут! Хопіць! Эксперымент адмяняецца! Ну як табе, Касечка, такія выхавацелі? Жах! Страшней нікога не бачыла. Добра, што насамрэч такіх не бывае. Няўжо я сябе так паводзіла? Ну, амаль. Мы, можа, крыху і перастараліся. Ну, але гэта для большага эфекту. Так. Эфект быў, што трэба. Ніколі не буду такой. А якой будзеш? Добрай і уважлівай. Буду весяліцца разам з дзеткамі, забаўляць іх і выхоўваць адначасова. Вось і малайчына. А хто з вас хоча паглядзець мульцік? Я? І я. Тады глядзім. Ну вось і падышла да завяршэння наша пазнавальная І вясёлая. І абаяльная. праграма. Час развітвацца. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Хутка ўбачымся. З самага ранку. У нашым добраранку!